Уявіце, што Беларусі няма. Ну вось зусім няма. Толькі польска, літоўска, расійска, украінская мяжа. Ну і ўсё. Такі расклад мы бачым на адной з мапаў 100гадовай даўніны. Ну, бо была адпаведная прапанова, як усё ж такі устаканіць сітуацыю ў рэгіёне на нейкай там чарговай мірнай канферэнцыі. Ну, то бок тренд на іх існаваў яшчэ стагоддзя таму. Усё ёсць, а нас няма. Дзякуй Богу, Беларусь існуе, яшчэ існуе і мае свае межы. Нагадваю вам, гэта канал «Загляне сонца». Давайте сёння разгонімся пра сучасны контур нашай краіны. Шановне гаспадарства, мы працягваем выходзіць раз на тыдзень толькі дзякуючы вашай падтрымцы. Гэта вельмі цешыць, натхняе і дае матывацыю працаваць з яшчэ большым імпэтам. Беларусы суб'ектныя і здольныя рабіць выбар, у тым ліку, які YouTube ім глядзець і фундаваць. Праз такую падтрымку мы рыхтуем для вас вельмі цікавы сюрпрыз. Не буду спойлерыць, але сапраўды будзе добра. Дзякуй вам вялікі. Мы сапраўды разам робім гэты канал і разам можам зрабіць яшчэ болей. Усе адпаведныя спасылкі, калі хочаце нас падтрымаць, ёсць у апісанні гэтага відосу. Дзякуй. Не прагаворваем перыяд полацкага ці там тураўскага княстваў, бо тады да ночы не скончым. Давайте адразу ад БНР. Ейная мапа, ну проста раскоша. Беларусь на ёй, ну агромістая. Смаленск, Старадуб, Невель, Себеж, Дзвінск, ну гэта сучасны Даўгаўпілс, Латвія. Беласток, Аўгустаў, Вільня, ну проста на максімалках. Адкуль яна такая прыўкрасная ўзялася і адкуль гэты высокі палёт фантазіі, як некаторыя могуць падумаць. Мапа склалася на аснове некалькіх даследаванняў. Генеральна базавалася на працы акадэміка Карскага і Доўнар-Запольскага. Карскі больш па этнаграфіі, Доўнар-Запольскі па гісторыі. Так тлумачыцца, напрыклад, кейс Палесся. Карскі яго не залічваў да тэрыторыях, на якіх гавораць, размаўляюць па-беларуску. Але гістарычна гэтыя паветы нават пасля 1569 году былі ў складзе ВКЛ, таму Доўнар-Запольскі іх і залічваў. Калі сучаснай мовай усю сабраную інфу, якая на той час мелася пра Беларусь, загрузілі ў такі ШІ БНР, штучны інтэлект БНР, і атрымалася вось гэтая вялікая прыўкрасная мапа. БНР вайсковым чынам гэтых межаў ніяк не адстаяла. Контур быў дэкларацыяй хутчэй, драфтам, роўна як і сама тая рэспубліка з'яўлялася стартапам. Наш выпуск пра памылкі айцоў БНР пра гэта распавядае. Калі ласачка, калі яшчэ не глядзелі, паглядзіце яго і падпішыцеся на канал. А зусім шыкам будзе, калі вы яшчэ і заданаціце. Мы будзем вам вельмі і вельмі удзячным. Але гэты стартап перахапілі бальшавікі і па сутнасці цалкам яго слізалі. Беларускія сацыял-камуністы ў Смаленску 1 студня 1919 года аб'явілі сваю Беларусь, савецкую, зразумела, і там мапа амаль такая ж агромістая, як у БНР. І роўна таксама, як у выпадку БНР, гэта толькі ўсяго дэкларацыя. Бо ані Гародні, ані Беластока, ані нават Менска яны тады рэальна не кантралявалі. Савецкая Беларусь праект увесь час рэбрэндзілі то БССР, то ССРБ, то Літбел ССР. Была як вада, якая пераліваецца туды-сюды, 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 і медытацыя вось такая атрымліваецца. Пэўны час гэта наогул танюсенькая палосачка пры польска-савецкай мяжы, на якой з вялікіх гарадоў застаўся хіба толькі Барысаў. Бо Смаленская, Магілёўская, Гомельская, Віцебская губерні апынуліся ў складзе Расіі. І ўсе гэтыя камуністы Беларусю ўвесь час таргавалі па патрэбе сітуацыі. Вось вельмі яскравы прыклад. Пастанова ЦК РКПБ 16 студня 1919 скараціць ССРБ напалову, аддзяліўшы ад яе на карысць РСФСР 3 губерні: Віцебскую, Магілёўскую і Смаленскую. Ну, нармальны такі падгон, чаму не? Ці вось эмісар Адольф Іофе павінен быў забяспечыць аб'яднанне ССРБ з Літоўскай рэспублікай. 12 ліпеня 1920 году Літве перадаваліся паўночна-заходнія беларускія тэрыторыі да Нёмана з горадняй, мастамі, лідай, ашмянамі. Ну, таксама норм такі, багаты падгон. Свярдлоў, Крылоў, Іофе, Мяснікоў, не самыя лепшыя людзі, без аніякіх згрызотаў сумлення аддавалі беларускія тэрыторыі бальшавіцкай Расіі і каму заўгодна. Толькі за 1919 год межы савецкай Беларусі перамалёўваліся 5 разоў. Урэшце, Рыжская дамова, 18 сакавіка 1921 году. Катастрофа, бо
Раз, 110 тысяч квадратных километров з насельніцтвам у 4,5 мільёна чалавекаў аддалі Польшчы. 2. Усходнюю частку Беларусі аддалі ў склад РСФСР. 3. Цэнтральная, усяго толькі 6 паветаў Мінскай губерніі і складала тое ССРБ. Тоненькая такая полосочка. Пасля БСР усё ж узбуйнілі ажно 2 разы. 1924 і 1926 гады. Віцебшчыну, Магілёўшчыну і Гомельшчыну нарасцілі да Беларусі. Па факце тупа вернулі. Але той же Смоленск і Смаленшчына засталіся за бортам. Хоць там нават у 20-х праводзілася беларусізацыя. Каб межы сталі па-іншаму, Беларусь мела б мегаважны фарпост на ўсходзе. Окей, Google, навошта бальшавікам было нарошчваць тую савецкую Беларусь? Бо разлік. У 20-х чакалі чарговую вайну з Польшчай. І тут узнікаюць дзве опцыі. Першая. Калі будзе вайна, ўсё ж будзе вайна, і палякі пачнуць наступаць, лепш ахвяраваць тэрыторыямі БССР, чым РСФСР. Другая. З БССР пакрысе ўжо ў сярэдні 20-х пачалі ствараць вітрыну для беларусаў па той бок рыжскай мяжы. Маўляў, гляньце, як у нас кайфова. У той час існаваў такі тэрмін «мангольскі праект», бо такім чынам СССР раскруціў Манголію, стварыў савецкую марыянетку з чыста фармальнай незалежнасцю. Беларусь разглядалі ў фармаце «можам паўтарыць», ну і даклеіць пасля да марыянеткі заходнюю Беларусь. БСР на 1939 год – гэта 5 абласцей. Уважліва. Мінская, Віцебская, Магілёўская, Гомельская і, што важна, Палеская. Вельмі цікавая сітуацыя з той самай Палескай вобласцю, якая была на самым поўдні краіны, бліжэй да украінскай мяжы. Бо, здаецца, усе названыя па гарадах, а тут што? Гэта рэха вельмі старога этна-гістарычнага падзелу. Яго фіксаваў яшчэ даследчык Мікола Улашчык у 1920-х. Маўляў, Слуцк – гістарычная Літва. А вось на поўдзень ад яго Палессе і Палешукі, і там усё іншае. Мова, побыт, хаты, людзі. І яно, як бачым, было замацавана на ўзроўні абласцей адміністратыўнага дзялення. Гляньце, калі ласка, наш выпуск пра Палессе, падпішыцеся на наш канал, калі вам бяспечна, і калі ёсць магчымасць заданаці, мы будзем вельмі і вельмі удзячным. Вось такім вось чынам мы падыходзім да 1939 году. Калі глядзець першы жнівеньскі варыянт дамовы Молатава і Рыббентропа, Савецкаму Саюзу адыходзіла куды больш земляў на захад, чым атрымалася па выніку. Чырвоная армія мела спыніцца ледзьве не пад Варшавай. Калі б так атрымалася, то ўсе гэтыя землі, з вялікай верагоднасцю, таксама б далучылі да БСР. Па той самай дамоўленасці Літва – сфера інтарэсаў Германіі, прычым разам з Віленшчынай. Але выйшла інакш. Калі пачалася вайсковая кампанія ў верасні 1939-га, немцы так рванулі, што вельмі хутка закрылі сабою Берасце і Беласток. Праўда, пасля яны аддалі іх Сталіну. Тагачасны кіраўнік БСР Панамарэнка быў абсалютна упэўнены, што Віленшчына дастанецца яму. Пра гэта ёсць шмат сведчанняў. Напрыклад, у Вільню ўжо ў верасні 1939-га быў накіраваны партыйны актыў Панамарэнкі. Займайце па тыпу кабінеты і пачынайце сваю працу. Не дзіўна, бо па дадзеных на 1897 год у Віленскім павеце 60% насельніцтва – гэта беларусы. Літоўцы – 18, габрэі – 12, палякі – 10. Гэта не пра Вільню як горад, а менавіта пра сам павет. Ад Віленскага краю рыхтавалі нават дэлегатаў на сход па далучэнні заходняй Беларусі да БСР, які ў тую восень прайшоў у Беластоку. Былі нават размовы пра перанос сталіцы з Менску ў Вільню. Але 27 кастрычніка 1939 году Вільню аддалі Літве. Яшчэ не савецкай, а незалежнай. Не дапамагло, праўда, потому што краіны Балтыі Расія акупавала ў наступным годзе. Цікава, што калі падначаленыя Панамарэнкі звальвалі з Вільні з горкім чувствам віны, яны забралі з сабой віленскіх беларускіх дзеячоў на шаніўскай пары, уключна з тым самым Антонам Луцкевічам, які да вайны там жыў. То бок перадалі органам НКВД на смерць. Дарэчы, пра братоў Луцкевічаў мы маем адпаведны выпуск. Ласка, паглядзіце яго, і калі ёсць магчымасць, заданаце на працяг жыцця гэтага праекта. Далей кейс Палессе, пра які мы ўжо казалі ў выпуску пра Панамарэнку. Калі Хрушчоў восень 1939-га запатрабаваў для УССР тэрыторыі разам з Берасцем, Кобрыным, Туравым, Пружанамі, Луніцом і гэтак далей, пачаўся замес паміж двумя гэтымі дзеячамі.
Ён пашоў прасіць да Сталіна, каб яму далі зямлі. Панамарэнка пісаў у сваіх мемуарах: «Мы з гэтым пагадзіцца не маглі. Сталі рыхтаваць уласныя прапановы і абгрунтаванні. Давялося вывучаць вялікі гістарычны матэрыял, статыстыку насельніцтва па перапісах у дарэвалюцыйнай Расіі і Польшчы, дадзеныя польскіх архіваў, няхай і не заўсёды дакладныя адносна нацыянальнага раскладу, але не перадузятыя». Вождь урэшце прыняў бок Пантелеймона Кондратавіча. За нейкай сваёй логікай, можа, не хацеў занадта ўзмацняць пазіцыі Хрушчова, бо ён так заўжды гуляўся за сваімі кадрамі: даць, адабраць, прыласкаць, прынізіць. Украіне ў выніку аддалі толькі кавалачак тэрыторыі з лесам. Берасцейшчына засталася ў БССР. Але Панамарэнку ўсё ж прыляцела. Калі зусім, груба казаць, нагнулі чалавека. Калі СССР акупавала Літву, з літоўскімі таварышамі трэба было падзяліцца. Гаворка пра друскенікі, свінцяны і салечнікі. Менавіта тады да Літвы прырэзалі і дзіўны гэты апендыкс, які называецца дзевянішкі. Кожны, хто прыглядаўся да мапы Беларусі, яго ведае. Такі кавалачак з 3 бакоў аточаны беларускімі землямі, але ў ім Літва. Гэта далучэнне да Літвы кавалкаў БССР па выніку яшчэ і абмылі з таго ж самага дзённіка Панамарэнкі. Таварыш Сталін падышоў да мяне, наліў вялікі рог вінаграднага віна, увайшла амаль бутэлька. І сказаў: «Піце штрафную за добрую прамову». Я надпіў і не ведаў, куды падзець той рог. Пакласці нельга, ён з віном. Паставіць ці павесіць таксама нельга. Усе, у тым ліку таварыш Сталін, патрабуюць да дна. З цяжкасцю выпіў і закашляўся. Затым таварыш Сталін запрасіў усіх да сябе на бліжнюю дачу. Там вячэралі і весяліліся, пакуль былі забытыя справы. У выніку удакладнення мяжы тэрыторыя Беларускай ССР у лістападзе 40-го года стала меншай на 2646 квадратных кіламетраў, а насельніцтва скарацілася на 76 тысячаў чалавек. Пра Беласточчыну мы ўжо казалі ў серыі пра Падляшша, таму не будзем паўтарацца. Але генеральна па выніках 1939 БССР урасла удвая. Усё разам гэта Менская, Віцебская, Магілёўская, Гомельская, Палеская, Вілейская, Баранавіцкая, Пінская, Берасцейская і Беластоцкія вобласці. Так, Вілейка, Баранавіча, Маладзечна мелі статус абласных цэнтраў, што, канешне, было карысна для гэтых гарадоў. Калі пазней яны сталі раённымі, непазбежна, на жаль, маргіналізаваліся. І вось у такім стане Беларусь падышла да 1941 году. Немцы ўтварылі генеральную акругу ў Беларусі ў складзе рэйхкамісарыяту Остланд. У ім таксама былі і краіны Балтыі са сталіцай у Рызе. Палесе разам з Брэстам і Кобрынам адышлі ў рэйхкамісарыят Украіна. Беласток, Горадня і ажно па Ваўкавыск сталі часткай усходняй Прусіі, то бок непасрэдна часткай Германіі, рэйху. Тут немцы ўзгадалі часы крыжакоў, таму, напрыклад, быў план перайменавання мясцовасцяў. Горадня мела стаць Гартынам, як у крычацкіх хронікаў, а ў самым горадзе з'явілася б Хохмайстерштрассе, вуліца вялікага магістра, то бок магістра Тэўтонскага ордэна. Частка дайшла і Літве. Таму на якой-небудзь Мядзельшчыне адміністрацыя выдавала мясцовыя пашпарты з тэкстам па-літоўску. А вось уся ўсходняя Беларусь, Полачына там, Гомельшчына, Магілёўшчына, была тылавой зонай арміі «Цэнтр». Там кіравалі менавіта вайсковыя, вермахт, бо вельмі блізка да фронта. На тэму падзелаў і перадзелаў у часы нямецкага панавання шмат спекуляцыю, але галоўна гэта часовы падзел. І як там было пазней, каб гісторыя пайшла інакш, проста ніхто не ведае. У рэйху, зразумела, былі цалкам розныя планы, што рабіць з тэрыторыямі на ўсходзе. Ад стварэння незалежных дзяржаў-саюзнікаў пад пратэктаратам немцаў да татальнай германізацыі і уніфікацыі. У кожным разе нічога з гэтага не атрымалася. Гэтым часам з 1943 году палякі, маецца на ўвазе эмігранцкі ўрад, які засядаў у Лондоне, пачынаючы ад Цегранскай канферэнцыі праз брытанцаў цягнуць сваю мазу. Польшча мае быць адноўлена ў старых межах з Вільняй, Львовам, Гродна і Лідай. Сталін не згодны, там шмат было варыянтаў новых межах, але не будзем заліпаць у гэтую тэму. Важна тое, што калі б размова ішла пра незалежную Польшчу, як да вайны, Сталін бы змагаўся за кожны метр. Але паколькі уся ўсходняя Еўропа фактычна адыходзіла пад ягонае крыло, то бок станавілася часткай саслагера, дык можна было трошкі нават расслабіцца. Менавіта з гэтай прычыны Сталін перадаў палякам, сваім падкантрольна-савецкім палякам, Беласток. Яшчэ і застаўся ў выйгрышы, бо сабе атрымаў цэнтральную частку ўсходняй Прусіі з Кёнігсбергам, з якой стварыў Калінінградскую вобласць.
сённяшнюю. Карацей, падляшшу не лёс быў застацца з намі. Меркаванне беларусаў, як і меркаванне Панамарэнкі, тут, канешне, ніхто не ўлічваў. У жніўні 45-го году гэта ўсё замасавалі, хоць палякі змагаліся за свае тэрыторыі і кожную вёсачку яшчэ да 1951 года. Агулам за пасляваенныя гады тэрыторыя ПНР сацыялістычнай Польшчы павялічылася яшчэ на 1000 квадратных кіламетраў. Яшчэ адным галоўным болем для Панамарэнкі стала гісторыя з Полаччыны. Маленкоў настойваў, што яе трэба перадаць пад РСФСР ды аб'яднаць з вялікімі лукамі, бо той рэгіён моцна пацярпеў у вайне. Панамарэнка лічыў, што людзі на месцах нас не зразумеюць, нібыта яны цікавіліся іх меркаваннем. Але атрымалася збярог. Калі нешта добрае ў жыцці Пантелеймон і зрабіў, дык вось гэта яно акурат. Хоць варта разумець, што ўсё гэта не спрэчкі па справядлівасці, а тупа торг. Заводчыны, у каго больш зямлі пад падпарадкаваннем. Але з гэтай нагоды класік нашай літаратуры Владзімір Арлоў пісаў, што прыязджаючы ў Полацк заўжды гатовы выпіць за Панамарэнку, хоць ведае, што гэта за чалавек. А вось я грэшны, гатовы выпіць за яго не толькі келіх, але і цэлую пляшку, бо каб не Пантелеймон Кандратавіч, нашая мяжа з Расіяй праходзіла б цяпер за ушачамі і докшчыцамі, а самі яны разам з Браславам, Глыбокім, Рассонамі і Полацкам былі б гэтак званымі ісконна рускімі гарадамі. Ці справядліва сфарміравалася мяжа Беларусі, якія шмат хто з нас носіць у выглядзе кулончыка на грудях, ці наўпрост у сэрцы? Ну, канешне, несправядліва, 100% несправядліва. Але пакажыце, калі ласка, краіну, межу якой сфарміраваліся цалкам справядліва і з якімі ўсе згодныя. Ва ўсходняй Еўропе мы такіх не ведаем. Магчыма, гэта пытанне нашай адукацыі. Канешне, трэба памятаць, што і адкуль з'явілася, але, напэўна, не жыць мінулым і ў плане траўмаў і дадумак, а што было б калі? Мы маем дадзенасць, і добра, што Беларусь наогул ёсць і наогул цяпер захоўваецца. Яе магло б тупа не быць, ні ў якіх межах. Засталося толькі яе вярнуць і вярнуцца ў яе. Зрабіць гэты кавалак найлепшым у свеце, у тых абрысах, у якіх ён існуе. Дзякуй вам вялікі за прагляд, дзякуй вялікі за данат. Нагадываю, што можна падтрымаць наш канал праз кнопку супердзякуй на платформе Buy Me Coffee ці пераводам крыпты. Усе адпаведныя спасылкі знаходзяцца ў апісанні відоса. Давайце разам рабіць канал «Загляне сонца» і Беларусей таксама разам.